Нацыянальны гістарычны архіў Беларусі, які сёлета святкуе сваё 85-годдзе, з'яўляецца адным з найбуйнейшых сховішчаў гістарычнай памяці беларусаў, дакументаў па гісторыі нашай зямлі і нашай краіны з канца 14 па пачатак 20 стагоддзя, а таксама адным з вядучых цэнтраў іх навуковай апрацоўкі і публікацыі. Сучасная гісторыя Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі вядзецца з 1938 года, калі ў адпаведнасці з пастановай Прэзідыума Цэнтральнага выканаўчага камітэта БССР ад 5 ліпеня 1938 года Магілёўскі гістарычны архіў быў рэарганізаваны ў Цэнтральны гістарычны архіў БССР. Перад пачаткам Вялікай Айчыннай вайны ў архіве налічвалася 1560 фондаў у аб'ёме больш за 382 тысячы спраў. У гады вайны пераважная большасць дакументаў і навукова-даведачны апарат да іх загінулі. Аднак у далейшым вялася планамерная работа па папаўненні фондаў. За перыяд з 1945 па 1962 год у Цэнтральны гістарычны архіў БССР паступілі профільныя справы з гістарычных архіваў Ленінграда, Масквы, Вільнюса і іншых архіваў у колькасці 382 566 спраў. Згодна з пастановай Савета міністраў БССР ад 11 лістапада 1963 года архіў быў пераведзены з горада Магілёва ў горад Мінск у будынак па вуліцы Казлова, 26. У тым жа годзе ў архіў былі перададзены дакументы дарэвалюцыйных фондаў Дзяржаўнага архіва Мінскай вобласці, а таксама комплекс старажытных актаў з Цэнтральнага дзяржаўнага гістарычнага архіва ў горадзе Гродна. У 1996-2000 годах архіў пераехаў у будынак па вуліцы Крапоткіна, 55 у горадзе Мінску, дзе размяшчаецца да цяперашняга часу. Сёння у Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі захоўваецца 1 023 366 спраў, аб'яднаных у 3150 фондаў, 22 калекцыі мікрафотакопій, 12 калекцый лічбавых копій. У Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі праца па выяўленні і апрацоўцы рэдкіх арыгінальных дакументаў вядзецца ўжо дастаткова даўно, некалькі дзесяцігоддзяў. Яе вынікам стаў анатаваны пералік дакументаў Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі, рэкамендаваных да аднясення да катэгорыі унікальных, які зацверджаны экспертна-метадычнай камісіяй архіва 3 мая 2016 года. У яго ўваходзяць 67 дакументаў 14 пачатку 20 стагоддзя. 8 чэрвеня 2018 года Цэнтральнай экспертна-метадычнай камісіяй Дэпартамента па архівах і справаводстве Міністэрства юстыцыі Рэспублікі Беларусь былі зацверджаны як унікальныя першыя два дакументы, у тым ліку самы старажытны дакумент архіва і самы старажытны дакумент Нацыянальнага архіўнага фонда Беларусі. Гэта пацвярджальны ліст гаспадара падольскай зямлі князя Фёдора Карыятавіча па слугу Грыньку на горад Сакалец і збынуў паток з сёламі, які датуецца 20 чэрвеня 1391 года. 28 чэрвеня 2022 года Цэнтральная экспертна-метадычная камісія дэпартамента зацвердзіла і прызнала як унікальныя яшчэ 10 дакументаў Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі. Гэта каралеўскія лісты, фундушы, дароўныя, мяноўныя, прадажныя лісты магнатаў і шляхты Вялікага княства Літоўскага 15-17 стагоддзя. На сённяшні дзень у Беларусі афіцыйна прызнаны унікальнымі 12 дакументаў, і ўсе яны зберагаюцца ў фондах Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі. Аснову комплекса дакументаў перыяду ўваходжання беларускіх зямель у склад такіх дзяржаў, як Вялікае княства Літоўскае і Рэч Паспалітая, складаюць матэрыялы судовых устаноў. Абсалютная большасць судовых кніг адносіцца да тэрыторыі сучаснай Беларусі. У першую чаргу гэта кнігі земскіх і гродскіх судоў, якія функцыянавалі на ўзроўні ваяводстваў і паветаў, органаў самакіравання гарадоў з магдыбургскім правам ці магістратаў. Самыя раннія з судовых кніг беларускага паходжання, якія захоўваюцца ў Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі, датуюцца сярэдзіны 16 стагоддзя.
У 16-18 стагоддзях суды і магістраты займаліся не толькі разглядам судовых спраў, але выконвалі таксама і іншыя функцыі. У першую чаргу гэта функцыі натарыяту. У такіх судах адбывалася засведчанне, ці інакш кажучы, актыкацыя прыватна-прававых дакументаў, актаў куплі-продажу, закладу, падаравання, актыкацыя ці ўнясення ў гэтыя кнігі тэстаментаў і іншых дакументаў. У іх таксама уносіліся пастановы соймікаў павятовых, інструкцыі паслам на сойм Рэчы Паспалітай, пастановы аб прызначэнні на пасады ўраднікаў, прывілеі вялікіх князёў літоўскіх і каралёў польскіх. Вялікі масіў дакументаў 16-18 стагоддзяў захоўваецца ў Нацыянальным гістарычным архіве Беларусі ў складзе фамільных фондаў. Сваім багаццем вылучаецца фонд Радзівілы князі, які сфарміраваўся з дакументаў, якія да 1939 года захоўваліся ў радзівілаўскай рэзідэнцыі ў Нясвіжы. Дакументы 16-18 стагоддзяў захоўваюцца таксама ў іншых фондах. Напрыклад, фонд Еленскіх багаты на дакументы асабістага паходжання. Фонд Сабескіх мае ў сваёй аснове эпісталярную спадчыну караля польскага і вялікага князя літоўскага Яна III Сабескага, яго жонкі Марыі Казіміры і сына Якуба. Дакументы Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі 16-18 стагоддзяў карыстаюцца сталай папулярнасцю ў даследчыкаў, якія займаюцца гісторыяй беларускіх зямель адпаведнага часу. Фонды, утвореныя ў перыяд уваходжання Беларусі ў склад Расійскай імперіі, раскрываюць асаблівасці развіцця грамадства і функцыянавання органаў улады з канца 18 па пачатак 20 стагоддзя. Вялікі комплекс дакументаў змяшчаецца ў фондах устаноў, праз якія адбывалася кіраванне адміністрацыйна-тэрытарыяльнымі адзінкамі, куды ўваходзілі землі Беларусі – Магілёўскай, Полацкай, Беларускай, Мінскай і Віцебскай губернямі. Вялікія масівы матэрыялаў захоўваюцца ў фондах канцылярый губернатараў і губернскіх праўленняў. Тут маецца справаздача губернатараў, дакументы пра стан гарадоў і мястэчак, пра колькасць і канфесійную прыналежнасць насельніцтва, пра грамадска-палітычнае жыццё, прызначэнні на пасады чыноўнікаў, парадак работы разнастайных органаў улады, перамяшчэнні насельніцтва ў межах імперіі і па-за яе межамі, эканамічнае развіццё асобных рэгіёнаў і краін у цэлым і іншыя. Дакументы гэтых жа фондаў раскрываюць гісторыі самых значных ваенна-палітычных падзей 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, што адбыліся на тэрыторыі Беларусі. Вайны 1812 года, паўстанняў 1830-31 і 1863-64 гадоў, рэвалюцыі 1905-7 і 1917 гадоў, а таксама Першай сусветнай вайны. У фондах архіва захоўваецца вялікая колькасць дакументаў па гісторыі жыцця і дзейнасці шматлікіх дзеячоў навукі і культуры Беларусі. Адама Міцкевіча, Яна Дамеля, Валента Ваньковіча, Ігната Дамейкі, Яна Чачота, Тамаша Зана, Наполеона Орды, Александра Рыпінскага, Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча, а таксама класікаў беларускай літаратуры Канстанціна Міцкевіча і Івана Луцевіча, больш вядомых ва ўсім свеце як Якуб Колас і Янка Купала. Матэрыялы Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі з'яўляюцца вельмі важнай крыніцай для рэканструкцыі сямейнай гісторыі. У архіве захоўваецца асноўны комплекс дакументаў з тэрыторыі Беларусі перыяду яе знаходжання ў складзе Вялікага княства Літоўскага, Рэчы Паспалітай і Расійскай імперыі. Што датычыцца перыяду Расійскай імперыі, то гэта Мінская, Віцебская і Магілёўская губерні. А таксама дакументы культавых устаноў значнай часткі заходняй Беларусі за 20-30-е гады 20-го стагоддзя. Гісторыю сям'і Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі можна вывучыць як асабіста ў чытальнай зале архіва, так і праз генеалагічныя, тэматычныя і біяграфічныя запыты, якія выконваюцца работнікамі установы. Штогод па звесткі пра сваю сям'ю ў архіву звяртаецца каля 10 000 чалавек з розных краін свету. Асноўныя тыпы генеалагічных крыніц у Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі. Дакументы культавых устаноў, метрычныя кнігі цэркваў, касцёлаў і яўрэйскіх грамад. Споведныя ведамасці прыхаджан і кнігі шлюбных экзаменаў цэркваў і касцёлаў. Дакументы эканамічных і статыстычных устаноў. Перш за ўсё, гэта губернскія казённыя палаты, якія ўтрымліваюць асноўныя і дадатковыя рэвізскія сказкі асоб розных саслоўяў, дакументы устаноў гарадскога і мясцовага самакіравання, дакументы саслоўных устаноў. Перш за ўсё, дваранскія дэпутацкія сходы,
У тым ліку яны змяшчаюць справы пра паходжанне асобных дваранскіх родаў, дваранскія радаводныя кнігі, дакументы устаноў па вайсковаму ліку, дакументы судовых устаноў, дакументы устаноў адукацыі. Навукова-даследчая дзейнасць была распачата архівам у першыя пасляваенныя гады. Так званая навукова-публікатарская работа до конца існавання Савецкага Саюза заключалася ў выяўленні дакументаў і іх археаграфічнай апрацоўцы, што рабілася для падрыхтоўкі зборнікаў дакументаў сумесна з Інстытутам гісторыі Акадэміі навук БССР. З набыццём Рэспублікай Беларусь незалежнасці і усталяваннем архіва ў яго цяперашняй форме навукова-даследчая дзейнасць выйшла на новы этап. Архіў пачаў весці навуковыя распрацоўкі і публікацыйную дзейнасць самастойна. Першым выданнем, зробленым у перыяд незалежнасці, стаў зборнік «Магілёўскі магістрат». З таго часу самастойныя кніжныя выданні рыхтуюцца архівам рэгулярна. Пра тое, наколькі важным з'яўляецца для архіва падобны від дзейнасці, гаворыць той факт, што ў 2004 годзе у яго структуры з'явілася асобная адзінка пад назвай «Аддзел навукова-даследчай і публікацыйнай дзейнасці». Навуковыя выданні архіва вылучаюцца сваёй разнастайнасцю. Тут маюцца і зборнікі дакументаў, і зборнікі матэрыялаў канферэнцый, і гістарычныя даведнікі, і навуковыя манаграфіі. Некаторыя выданні архіва з'яўляюцца шматтомнымі, як гербоўнік беларускай шляхты, першы том якога выйшаў яшчэ ў 2002 годзе, а ў цяперашні час рыхтуецца другая частка 8-га тома. З 2001 года архіў мае сваё перыядычнае выданне, зборнік навуковых паведамленняў і артыкулаў «Архіваріус». Для таго, каб лягчэй было арыентавацца ў вялікай колькасці дакументаў і спраў, на працягу існавання архіваў распрацоўваліся розныя сродкі для пошуку неабходнай інфармацыі. Так быў створаны аддзел інфармацыйна-пошукавых сістэм, які займаецца развіццём сістэмы навукова-даведачнага апарата. Значную частку ў гэтай сістэмы займаюць каталогі, асабовы і сістэматычны. У традыцыйным выглядзе наш каталог налічвае больш за 290 тысяч картак, з якіх 52 тысячы – гэта карткі асабовага каталога. З 2009 года у архіве ўведзена сістэма электронных каталогаў, дзе з дапамогай спецыяльных праграмных модуляў АІС-архіва вводзяцца электронныя карткі. На данный момант электронныя каталогі налічваюць больш за 38 тысяч картак. Але першае, з чым працуюць супрацоўнікі і наведвальнікі архіва, гэта вопісы да спраў фонда. Агульная колькасць архівных фондаў зараз складае 3147, а вопісаў да іх 4218. Амаль 100% ад усіх вопісаў ужо алічбаваны і знаходзяцца ў адкрытым доступе на сайце архіва. Для работы з дакументамі ў чытальнай зале архіва дапускаюцца паўналетнія карыстальнікі на падставе асабістай заявы. Карыстальнікі, якія плануюць працу па навуковай тэматыцы, прадстаўляюць пісьмо, адносіну, арганізацыі, якая накіроўвае, або навуковай ці навучальнай установы. Чытальныя залы забяспечаны неабходнай навукова-даведачнай літаратурай. Ёсць аснашчаныя камп'ютарамі месцы з доступам да электроннага навукова-даведачнага апарату і да прагляду электронных копій архівных дакументаў, а таксама вопісаў фондаў. Апрача таго, маюцца асобныя месцы з апаратамі для прагляду мікрафільмаваных копій дакументаў. Даследчыкі маюць магчымасць карыстацца сістэматычным, імянным і сфрагістычным каталогамі архіва. У мэтах аказання метадычнай дапамогі ў падборы дакументаў і ў рабоце з імі праводзяцца кансультацыі з супрацоўнікамі чытальнай залы. Карыстальнікам выдаюцца дакументы, якія адносяцца да тэмы іх даследавання згодна з храналагічнымі рамкамі іх працы. Колькасць карыстальнікаў чытальных залаў архіва з кожным годам павялічваецца і на сённяшні дзень складае больш за 1000 чалавек у год. Кожны дзень чытальныя залы наведваюць ад 50 до 70 чалавек.